Ну, у Оршы першапачаткова хацелася выдаваць незалежную газету. Але у Оршы, думаю, як і па ўсёй краіне, да, зарэгістраваць незалежную газету практычна немагчыма. Мы, правда, выкручваліся, мы рэгістравалі яе не ў Оршы, але выдавалі ў Оршы. Но калі взять так конкретные лічбы, да, то можна сказаць, што прыблізна раз у 3 гады у Оршы, у сярэднім так, раз у 3 гады у Оршы з'яўлялася нейкая газета, і раз на 3 гады нейкая газета знікала, да, альбо па фінансавых прычынах, калі гэта рэкламная газета, альбо з палітычных прычынаў, калі яе проста зачынялі. Улічыць тое, што газеты зарэгістраваць немагчыма, але пры гэтым новыя тэхналогіі наступаюць, якія цяжэй кантраляваць уладам, то была ідэя стварыць сайт. Сайт, дай бог памяці, быў створаны, напэўна, ў 2007 годзе. Ён за гэты час мяняў трохі назву, мяняў адрас, мяняў знешні выгляд і гэтак далей. Ну, сёння вот ён называе адрес orsha.eu, аршанскі рэгіянальны партал, даволі папулярны сайт. Скажем, сёння, на сённяшні дзень больш за 700 чалавек выходзіць. Калі, ну, на выходныя, зразумела, ёсць некаторае падзенне, да, а так, ну, у сярэднім 520 у месяц, ну, за месяц у сярэднім на суткі. Мы сайт агульнадэмакратычны. Это не значит, что мы апозіцыйны сайт. Калі ўлада робіць нешта хорошае, мы пахвалім уладу. Калі апазіцыя робіць нешта кепскае, якія б гэта дэмакраты не былі, мы ўсё адно іх можам паругаць. І гэта, ну, гэта не тое, што не заангажаванасць, гэта спроба падаваць без перадузятасці матэрыялу. Калі мы станем перадузятамі, калі мы будзем адстойваць пазіцыю толькі адной нейкай канкрэтнай партыі, то нас і будуць чытаць толькі сябры гэтай партыі. Мы хочам, каб нас чытаў і выказваўся на нашых старонках увесь горад, усе карыстальнікі інтэрнэта ў рэгіёне. Мы, для нас, на шчасце, для горада, на жаль, адзінае месца, дзе можна рэальна абмяркоўваць гарадскія праблемы, гарадскія пытанні. Як праблемы тое, што зараз здарылася, так і пытанне, а як мы будзем развівацца далей. Наш сайт даволі каментуемы. Да, там ёсць тролі праплочаныя, которые праплочваюць па праграме БРСМ. Но мы з гэтага толькі радуемся. Раз яны троляць, значыцца, наш сайт гэтага заслугоўвае, па-першае. Па-другое, яны даюць нам рэальны рэйтынг вельмі хорошы. Скажем, пад адным з артыкулаў набралася 141 каментар за 2-3 дні. Адна з нашых задачаў, калі мы стваралі сайт, гэта была не прапаганда нейкая, нават не свабода, не змаганне за свабоду слова, а вот менавіта абмеркаванне нашай сённяшняй сітуацыі, каб любы чалавек мог выказаць сваю пазіцыю. Мы гэтак зараз, можам сказаць, дасягнулі. Прычым у тым ліку дзякуючы БРСМаўскім тролям.